Уважаемые сябры, починаем наш митинг в оборону Белсата. Вы ведаете, что з'явилась такая информация и такие деяния, что по инициативе телевизии польской ТВ-УПА и так само Министерства замежных справ рыхтуется реорганизация Белсату. Это значит, что Белсат фактично буде ліквідований як телевізія і буде перетворена у редакцію, у замежной редакции польской телевизии. Что это обозначает? Это, прежде всего, обозначает, что фактично незалежное белорусское телебачение, якое впливало на всю Беларусь, и не только на Беларусь, де його глядели і слухали в Казахстані, і у других, і на Україні, і в других країнах, вона практично буде ліквідована. Тому що ті можливості, які у редакції ТВ-УП, і ті, які у Белсата сьогодні, вельми розняться. Мушу вам сказати, що Белсат володає вельми хорошою електронною базою, вельми добре розпрацьований для потребаў якраз Беларусі. Тому що у Беларусі диктатура, у Беларусі забараняецца інтэрнэт, ён часам адключаецца. І гэта ўсё прыстасавана, Белсат прыстасаваны да работы на Беларусь. У Белсаце зроблены вельмі магутны фаервол. Спецыяльная фірма польская айцішнікаў працавала над гэтай задачай і выканала яе выдатна. Для Белсата не страшныя нейкія доц-атакі. Недавно вы былі сведкамі, калі польскае агентство прасы было пакладзена на лапаткі у выніку расійскай доц-атакі, то Белсату гэта не пагражае. На вельмі высокім узроўні зроблена ўся электронная праца. Журналісты Белсата могуць працаваць у любым раёне зямлі, у любой краіне, тут жа даваць інфармацыю, якая ідзе на редакторскі стол. Тут жа, не цераз другія рукі. І шмат яшчэ ёсць вялікіх пераваг, якія даюць магчымасці станцыі Белсат даходзіць да беларускага народа, які знаходзіцца пад прэсам дыктатуры, дзе, паўтараю, забароненыя практычна ўсе вольныя газеты, забаронена радыё, яго ўжо проста не існуе, тэлебачанне прапагандысцкае, антыбеларускае, і вось адзіная форма – это Белсат, які можа дасягнуць на ўсю Беларусь. У Белсата выдатна разбудаваная сістэма ў інтэрнэце, асабліва на Ютубе. Гэта фіксуецца, скажем, 500 000 беларусаў увесь час глядзяць праз YouTube Белсат. Это вялікая лічба для Беларусі, улічваючы тую сітуацыю, у якой знаходзіцца наш народ. Дык вось, тое, што той праект, які зараз прапануецца ТВ-УП і які падтрымліваецца Міністэрствам замежных спраў, ён прывядзе да таго, што ўсё гэта будзе страчана. Страчана будзе таму, што ТВ-УП, польская тэлевізія, знаходзіцца на ніжэйшым узроўні электроннага забеспячэння. Там няма такіх фаерволаў, там няма такіх магчымасцяў. І для Польшчы гэта нармальна, бо гэта дэмакратычная краіна. Тут няма такіх праблем, як у Беларусі. Белсат зроблены спецыяльна для таго, каб дасягнуць да кожнага беларуса у дыктатуры. Гэта вельмі важна, і гэта у гэтым сэнсе унікальная станцыя. Это калектыў, які сфармаваўся, гэта журналісты, якія працавалі, як кажуць, для народа беларускага. І дзе яны цяпер знаходзяцца? Яны сядзяць у турме. Шмат беларусаў, беларускіх журналістаў Белсата знаходзяцца ў турме толькі таму, што яны рабілі рэпартаж для Белсату. І вось гэта ўсё прывядзе да таго, што гэтыя людзі, якія паплаціліся жыццём, некаторым далі па 10-13 гадоў, за што яны сядзяць, што іх рух, што іхная праца будзе кінута пад ногі.
Гэта адзін момент вельмі важны, які я хацеў сказаць, які вядомы, хаця не для ўсіх. І другое, што ёсць сярод беларускай эміграцыі розныя накірункі, і некаторыя мяркуюць па палітычных матывах. Скажем, мы, рух «Вольная Беларусь», таксама незадаволены, што у Белсаце постоянно говорят там про выбранную президентку, про умницу, красавицу, про все такое, что мы лишим абсолютной лухтой. И тем не менш, мы, не падтрымліваючы такую палітычную інфармацыю, якая не адпавядае рэчаіснасці, мы заходзім з нацыянальных інтарэсаў. Мы падтрымліваем вольны друк, вольную тэлебачанне, падтрымліваем дэмакратыю. Павінна гэта быць. І тое, што робіць Белсат па сваімі перадачамі пра гісторыю, пра культуру, пра музыку беларускую, гэта магутная асветніцкая праца для беларусаў, там на бацькаўшчыне, якія гэтага не маюць. Яны маюць прапаганду, якая зневажае наш народ, нашу гісторыю, культуру, і толькі тут, праз Белсат, яны могуць даведацца, што ёсць на самай справе. Так вот, мы заходзім з наших нацыянальных інтарэсаў, абараняючы нашу тэлевізію, якая працуе для беларускага народа, які знаходзіцца пад прэсам дыктатуры. І яшчэ што я хочу адзначыць. Нас здзіўляе, мы не находзім адказу прычыны такой з'явы. Навошта гэта рабіць? Таму што гэта таксама ў інтарэсах Польшчы. Это в польских национальных интересах, каб развивалася вольное беларускае тэлебачанне, каб яно перадавала на адпаведным узроўні на Беларусь, каб доходзіла до кожнага беларуса і каб спрыяла дэмакратыі на Беларусі. Для Польшчы вельмі важна, каб Беларусь была дэмакратычнай, каб яна была хорошым суседам Польшчы, а так будзе, на гэта працуе Белсат, і такім чынам была перашкодай для маскоўскага імперыялізма. А што робіць маскоўскі імперыялізм? Вы бачыце, што адбываецца на Украіне, што адбываецца ў Беларусі. Таму што это толькі з-за таго, што акупаваная Беларусь маскоўскімі войскамі, дзякуючы такому здрадніку, як Лукашенко. Вось таму адбываецца гэты геноцид. Таму 50 000 людзей знаходзяцца ў турмах Беларусі. Гэта апошнія звесткі. Говорят, там 1500 палітычных зняволеных, 50 000 палітычных зняволеных. Вот што ёсць у рэальнасці. І таму такое тэлебачанне, якое звяртаецца да душы гэтых людзей беларускіх, яно вельмі патрэбнае. Яно вельмі патрэбнае Беларусі, яно патрэбнае Польшчы. Яно патрэбнае дзеля польскіх інтарэсаў. Мне здаецца, што ТФУП людзі, далёкія ад палітыкі, не прадумалі такой сітуацыі. І вельмі шкода, што на гэта паддаецца Міністэрства замежных спраў і міністр Радослав Сікорскі. Таму наш пратэст і наш мітынг у абарону Белсата, перш за ўсё, гэта зварот да ТФУП і зварот да міністра замежных спраў, да Радослава Сікорскага, каб пакінулі Белсат існаваць у тым стане, у якім ён ёсць, у якім ён існаваў увесь час на працягу 17 гадоў. І пераглядзець гэтыя планы па ліквідацыі Белсату, стварэння асобнай рэдакцыі і ануляваць іх. Я думаю, што гэта магчыма. Это элементарна магчыма у сілах міністэрства, у сілах міністра і у сілах польскага тэлебачання. І я вам скажу, і ў інтарэсах усяго польскага народа і польскай дэмакратыі. Як жыве вольна Польска, хай жыве Беларусь. Свабоду Белсату. Стоп ліквідацыі Белсату. Свободу Белсату! Ёсць некалькі сяброў, якія хацелі б падзяліцца сваімі думкамі, меркаваннямі. Василь Плешкунов, калі ласка, вам слово. Дзе Василь? Ой, это уже. Калі ласка, прошу. Дякую. Я працюю з полякамі, просто з полякамі, яким колись ми показали
Белсат, и они сказали, слушайте, у вас добрая телевизия. И добре, что они працюють у нас і показують все, що у вас зараз происходит. Но я хочу сказать зараз не об тем. Белсат вещает на мове, на нашей белорусской мове. И тому, что я только сам почал вивчати і користатися мовою, мне вельми цудовно слухати і читати Белсат, тому їх мова, та, на якої вони віщають, і та, на якої вони пишуть, і вона мені дає такий, ну не знаю, як то сказати, дає такий вплив, щоб я далі користався тільки білоруською мовою. Тому, на мой погляд, Белсат повинен бути особной телевизией, не подчиненной польской, а именно особной, свою, такой, якой зараз з'являється. Дякую. Шановні сябри, я хочу дати слово сподару пану Михайлу Бронятовському, співпрацовнику TVP. Так, розумiem. Przepraszam, nie znam białoruskiego. Mogę mówić po rosyjsku, ale wolę. Właśnie dlatego zaproponuję jednak, żeby mówić po polsku. Proszę Państwa, ja przede wszystkim na początek tej swojej wypowiedzi chciałem pochylić czoła przed tymi ludźmi, których zdjęcia tutaj widzimy i powiedzieć, że ich los jest dla mnie osobiście równie ważny jak dla Was. Bo nie słychać mnie? Teraz, dobrze. Bo to jest akurat taka ulica, Aleje Ujazdowskie, po której ja mniej więcej 40 lat temu biegałem w rozmaitych demonstracjach i ścigałem się z państwem, którzy byli ubrani podobnie jak tamci panowie, tylko mieli na sobie strój ZOMO i różnych innych berkutów. Proszę Państwa, ja jestem dyrektorem TVP World, czyli stacji telewizyjnej, która nadaje w języku angielskim. I w związku z potrzebami Ministerstwa Spraw Zagranicznych, które, jak wiecie, jest głównym sponsorem, praktycznie jedynym sponsorem Bielsatu, to dzięki ministerstwu te pieniądze są, na ich żądanie nadzoruje w telewizji polskiej pewną zmianę strukturalną, która ma polegać na tym, że powstaje zamiast dwóch oddzielnych, kompletnie niezależnych od siebie i jeszcze też zupełnie niezależnie działających w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, te dwie stacje zostaną włączone do nowej struktury, która się nazywa Ośrodek Mediów dla Zagranicy. W ramach tej struktury będą działały 4 samodzielne redakcje, 4 niezależne redakcje. Jedna to będzie TVP World, która będzie działała pod nową nazwą, a druga to będzie Bielsat, który nazwy nie zmieni. Kolejna to będzie prawdopodobnie WOTAK, czyli rosyjskojęzyczna redakcja, i na koniec będzie redakcja ukraińskojęzyczna, której nazwa jeszcze jest nieustalona. Do tego, żeby mogły nadawać te 3 pasma, czy też stacje, białoruska, ukraińska i rosyjska, w tej chwili telewizja polska nie ma takich sił, żeby każda z nich była oddzielną anteną, oddzielną telewizją, oddzielnym guzikiem na pulcie. W związku z tym ta reforma ma polegać na tym, i to jest jedyna zmiana, jaka czeka Bielsat,
ma polegać na tym, że te trzy językowe stacje będą miały do dyspozycji po 6 godzin plus dodatkowo swobodnie do wyboru, nie wiem jak będzie to zorganizowane, kolejne 6 godzin, bo jak wiadomo doba dzieli się na 24 godziny. Bielsat w tej chwili po ukraińsku, przepraszam, po białorusku nadaje około 12 godzin dziennie, z czego tylko 3,5 godziny na żywo, ale nadaje 12 godzin. To, co jest proponowane w nowej wersji, to jest około 8 godzin. Więc to spotkanie nasze dzisiejsze jest po to, żeby zaprotestować przeciwko obcięciu programu Bielsatu o tych kilka godzin. Przyszedłem wam to powiedzieć przede wszystkim dlatego, że chcę, żebyście wiedzieli, że niezależnie od tego, że zmienia się struktura i że Bielsat, podobnie jak TVP World, nie będą już miały samodzielnej dyrekcji, czyli takiego sposobu zarządzania, dzięki któremu mogą na przykład samodzielnie zamawiać usługi, czy też podpisywać faktury i tak dalej. Tym wszystkim będzie się zajmował Ośrodek Mediów dla Zagranicy. Natomiast ja, jeżeli będę tym zarządzał, to chciałem tutaj publicznie zagwarantować Państwu, że jeśli chodzi o niezależność, o której utratę tak bardzo się obawiacie, niezależność Bielsatu, to póki ja będę tym kierował, nic takiego się nie wydarzy, co mogłoby obrazić wasze poczucie sprawiedliwości, wasze uczucia, nie wiem, patriotyczne, cokolwiek. Nie będziemy, w tym co nadaje Bielsat, nie zmieni się nic. W tym sensie, że nikt tej redakcji nie będzie rozbijał. Jedyne co straci, to straci rosyjskojęzyczną część i ukraińskojęzyczną część, bo ci ludzie po prostu będą tworzyć pozostałe redakcje. Nie będzie żadnych zmian personalnych, w tym sensie, że żadnych grupowych zwolnień, nie ma żadnego planu jakiegoś zorganizowanego zwolnienia ludzi. O tym, że ktoś ma być zwolniony, będzie decydowała wyłącznie merytoryczna decyzja kierownictwa redakcji, a nie dyrekcji. Nie wiem jeszcze, jak mam Państwa zapewniać o tym, że nikt nie będzie tykał tej niezależności Bielsatu. Tu chciałbym powiedzieć, że błędem jest stwierdzenie, że Bielsat nikomu nie podlegał i mógł całkowicie swobodnie to co chciał mówić, mógł mówić. Owszem, mówił, ponieważ nikt mu tego nie zabraniał, ale podlegał jednak strukturze telewizji polskiej, w ramach której działał, działa i będzie działał. Co się tyczy portali, mass mediów społecznościowych, zwłaszcza YouTube'a, doskonale sobie zdaję sprawę, jaki jest zasięg. Nie zrobię nic w kierunku tego, żeby to w jakikolwiek sposób ograniczyć. Wprost przeciwnie. Uważam działania online za kluczowy sposób dotarcia do tych ludzi, którzy mieszkają na wschód stąd, za naszą wschodnią granicą. Jeśli chodzi o wyłączone w tej chwili dwa portale, Bielsat.eu i Wodtak TV, to zostały one wyłączone w trakcie rozmów, które są prowadzone pomiędzy firmą Defcom, to ona wyłączyła, a Telewizją Polską należy traktować ten sposób działania za szantaż. To nie jest normalny sposób dyskutowania. Chodzi o 5 faktur,
których nie zapłaciła Telewizja Polska, nie zapłaciła z bardzo konkretnych przyczyn, których publicznie będę tutaj omawiał, dopóki nie zostaną wyjaśnione te problemy związane z tymi fakturami, nie nastąpi, znaczy być może nastąpi w jakiś sposób, na pewno jakoś Telewizja Polska z firmą Defcom dogada, ale jeżeli chcecie mieć w dalszym ciągu szybko z powrotem swoje portale, to należy raczej rozmawiać w tej sprawie z zarządem tej spółki. Co się tyczy, jeszcze pan tu wspominał o tym, że polska telewizja nie ma takiej struktury online'owej, czy też struktury nadawczej, taką jak ma Bielsat. Jeśli chodzi o strukturę online i tę ochronę przed atakami hakerskimi, to nawet jeżeli nie ma, to to obydwa te portale, cała ich struktura, cała architektura znajdzie się w najbliższym czasie, no w tej chwili już jest fizycznie w serwerowni Telewizji Polskiej, ale znajdzie się też pod nadzorem i administracją Telewizji Polskiej. Tak jak to powinno być, ponieważ no, są one, albo przynajmniej powinny być własnością Telewizji Polskiej. Na tej zmianie na pewno bezpieczeństwo portali nie ucierpi i jeszcze raz, na pewno jakość tego i niezależność tego, co produkuje Bielsat, nie ucierpi. Więc ja rozumiem te emocje państwa, ale mówienie o tym, że jest Bielsat likwidowany lub też Bielsat jest niszczony, jest nieuprawnione i przyszedłem tutaj po to, żeby to państwu powiedzieć. Dziękuję. Bardzo. Proszę pana, to jest wiadomy polski okrzyk. Coś nie bardzo dobrze pan było, jak pan powiedział, ale ja powiem co. Dobre intencje jest u pana i bardzo by... Nie, ja mówię, że to z polskiej strony do pana była hańba. Żeby pan zrozumiał to wszystko. Że nie bardzo uwierzyli panu, co pan mówił. I wie pan, no ale wszystko jedno tutaj. Tak. Ale pan musi intencje pana bardzo dobrze, bardzo fajnie. I żeby takie dobre nastawienie było u pana Radosława Sikorskiego, to bardzo by było fajne. Ale pan mówi, że można zrobić i online dobrze, i firma Defcom może zrobić. Wszystko to wiemy. Dlaczego robić, kiedy wszystko jest? Już wszystko w telewizji Bielsat jest. Nie trzeba nic ruszyć. Wszystko jest. I kiedy ta firma Defcom odłączyła, to 3 miesiące ona za darmo wszystko nadawała. Dlatego, że nie było wypłacone dla niej. I to TVP winna była w tym. Także proszę pana, wiemy o tej sprawie też wszystko. Nie jesteśmy prosto mityngowcy, którzy przyszli dotąd i nic nie rozumiemy, jak to się jest. Rozumiemy wszystko. I także ostatnie słowo będzie za Ministerstwem Spraw Zagranicznych, za panem Radosławem Sikorskim. On decyduje właśnie. I ten nasz mityng najpierw jest zwrócenie do ministerstwa i do pana Radosława Sikorskiego. Jeszcze kto będzie występował? Ignaś, to jest osoba z ruchu białoruskich młodzieżowego ruchu narodowców. Tutaj dwie organizacje, Wolna Białoruś i Ruch. I Ignaś z organizacji Ruch. Proszę. Вітаю, шановне господарство. Я Ігнась, я з'являюсь керівником Варшавської філії організації «Рух білорус націоналістів». Дякую всім, хто долучився до нашого пікета. Белсат – гэта не просто нейкая медыа, гэта асноўная крыніца і самая галоўная крыніца для чырпання інфармацыі ў межах краіны для беларусаў. Праз люстэрку, праз UPN, праз усё.
Просто все, люди черпают. И можем даже взять приклад, то, что я особисто ведаю, взять некую вёску. Есть люди, все сапраўды, они обуждаются, включают Белсат на YouTube прямую трансляцию и целый день что-то роблят. По хаце, не веду, там готують ежу под Белсат. Белсат это не просто некий там новостный портал, где новины выходят. Белсат есть у них шмат розных программ. И когда мы знаходимся поза межа, але мы маем свой отдельный канал, это ну не просто некий проект, это целый канал. Это, я не ведаю, это для нас, это ну, мы повинны это боронить, это не просто как некая мера. Это вау. Я жадаю, как вы так само тут знаходяцца, звернули увагу на плакаты, які у нас тут есть. Таму тут по плакатам можем зразуметь, мы это все тут написали. Знішэнне, зачыненне Белсата, гэта выгодно только Лукашенко и для москалев. Потому что мы разумеем, что Белсат это национально ориентованная медиа, это медиа, якое выходит на белорусской мове в большинстве. И знішэнне Белсата это выгодно только для Лукашенко и для москалев. Потому что уплыв москалевских медиа на Беларусь велизарная. И когда будет знішен Белсат, это будет только все погоршаться. И это мы разумеем. У нас іншого няма, мы повинны боровить то, что у нас есть. Завсёды на некие наши акции, на некие наши пикеты, и Белсат завсёды приезжал, нас подтримывал, осветлял все наши акции. Это слежит тем, что сапраўды Белсат это национально ориентованная медиа. Ну, ось, дякую. Добре, дякую. Шановні сябри, раз, два. Шановні сябри, я хочу дати слово былой супрацоўніцы Белсата Аліне Коўшык. Прошу вас. Дякую, спадарю Зенон. Я хочу сказаць, што былых белсатаўцаў не бывае. І я заўсёды, калі кажу пра Белсат, зараз я кажу мы, таму што я не магу аддзяліць Белсат ад з 15 гадоў працы, якую я там правяла, гадзіны жывых эфіраў, праграмаў, ўсё тое, што было зроблена. Я ведаю, як складана стваралася тэлебачанне. І я ведаю, што тое, што парушаецца зараз, адбудаваць будзе вельмі складана. І таму наша супольная задача зараз захаваць тое, што ёсць, не разбураць. І гэта наш заклік да польскіх уладаў, гэта наш заклік да ТВП World, да тых людзей, якія займаюцца зараз так званай рэформай Белсата. Мы перакананы, што зараз, асабліва перад тым, як надыходзіць 2025 год, які будзе вельмі складаным для нас усіх, мы ведаем, што дыктатар рыхтуе псеўдавыбары і будзе прэтэндаваць на тое, каб зноў прызналі яго легітымнасць, і гэтая праца ўжо вядзецца. А Белсат гэта наймацнейшая зброя, наша вольная зброя супраць хлусні дыктатуры. Дарагія калегі, сябры з Белсату, маё сэрца, моя падтрымка разам з вами. Я спадзяюся, што мы будзем далей весці размовы з нашымі польскімі партнёрамі пра тое, каб все ж таки знайсці найлепшае развязанне для таго, каб Белсат застаўся як беларускі канал. Для нас гэта не проста тэлебачанне, гэта адзінае незалежнае тэлебачанне, і гэта нацыя будаўнічае тэлебачанне, вакол якога грунтуюцца не толькі журналісты, не толькі творцы. Поверьте мне, я зараз 2 гады працую ў аб'яднаным пераходным кабінеце, а людзі да мяне падыходзяць і ўвесь час кажуць, як шкада, што цябе няма на Белсаце, таму я спадзяюся, што пасля палітычнай кар'еры мне ўсё ж такі будзе куды вяртацца, дарагія сябры, але это не то, што я збіраюся сыходзіць. Жыве Белсат, жыве беларуская мова, жыве беларускае тэлебачанне, нех жыве Польска. Я jestem przekonana, że Bielsat to jest sukces story polskiej polityki zagranicznej, polskiej wschodniej polityki i trzeba o to zawalczyć, żeby tak pozostało. Bardzo dziękuję za to, że tutaj są też dziennikarze polscy, bo jest bardzo ważne tłumaczyć Polakom, co się dzieje, jak wygląda ta sytuacja. A my też bardzo byśmy chcieli, żebyśmy my, Białorusini, byli też traktowani po partnersku tutaj w Polsce, w kraju, gdzie jest demokracja. Żyje Białoruś! Żyje Белсат! Дякую, господариня Аліна.
Ja mam wrażenie, że tutaj gdzieś jest pani Agnieszka Romaszewska. Coś w powietrzu tutaj jest takiego. Jeżeli pani Agnieszka tutaj jest, proszę wystąpić, proszę. Szanowni Państwo, ja tutaj jestem jako zupełnie szeregowy uczestnik. Przyszłam spóźniona, bo umyślnie, bo nie chciałam tutaj być pośrodku, bo to jest też wasza sprawa, a nie tylko moja, prawda? I chciałam wam powiedzieć jedno. Jaka była zasada funkcjonowania Biełsatu? Za co siedzą ci ludzie, którzy tutaj, o widzimy, tutaj jest i Paweł, i Paweł Podabiet, i Jerzenia Merkis, i Larysa Szczerakowa, i Władimir Mickiewicz, który był naszym prowadzącym. Za co siedzą ci ludzie? Otóż dlatego, że myśmy tworzyli to w sposób, jakby to powiedzieć, to była polska telewizja, ale to był polski sposób pomocy Białorusinom. Taki był nasz pomysł, taka była idea tego kanału. To nie był jeden z kanałów telewizji polskiej promujących wyłącznie Polskę. To był kanał, który uznawał, że w interesie Polski jest wsparcie sprawy białoruskiej. I po to powstał ten kanał. I kiedy rozszerzaliśmy go o część rosyjską, to była dokładnie ta sama idea. Idea, że wolna Rosja, wolna Białoruś, niepodległa Białoruś, to jest interes Polski, ale najlepiej o to zawalczą sami Białorusini. I tak myśmy tworzyli ten kanał. I tylko to chciałam wam powiedzieć, chciałam to przypomnieć, bo to jest ta podstawowa i zasadnicza różnica i to jest ten problem, z którym rozumiem wy teraz przychodzicie, bo to jest naprawdę ten problem. I ja uważam, że jest wielkim polskim błędem, jeżeli z tego zrezygnuje. Wielkim polskim błędem, dlatego że nigdy nie robi się czegoś tak dobrze, jak robi sam zainteresowany. On to robi najlepiej. I jeżeli jest gdzieś wspólny interes, to trzeba go umieć wykorzystać. Nie ma co stawiać się powyżej. Trzeba próbować wykorzystać to, co wspólnie jesteśmy w stanie robić. I to tylko chciałam wam powiedzieć. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję bardzo. Уважаемые собры, może kto chce wystąpić? Proszę podnieść ruku. Tak, raz, dwa. Спочатку gospodar Siwczyk, a potem gospodarnia Kateryna. Живе Беларусь! Нех жиє Польська! Шановні сябри, ведаеце, як тільки зник Белсат, одразу зникла Мара Лукашенко, каб его не было. І в 2017 году, я хочу нагадати, стало питання про закриття Белсата. І в Білорусі тоді ми протестували і казали, що це буде страшна помилка, і перемога Лукашенки, і перемога Путіна. То же самое и сегодня. Когда я ехал сюда, оказалось, что Facebook заблоковал мою обвеску про сегодняшний пикет. Потому что ГБшные структуры достаточно добро себя отшивают и в соцсетках, и в замеши. И так не может быть. Можно шмат говорить. Дякую, что вы выступили. А лишь с 1 жнивня немагчыма открыть сайта Белсата. И это здрада всем белорусским политвязням, и Олесю Беляцкому, и Павлу Северинцу, и Анжею Подшоботу. Потому что это просто жахливо. Когда знешают Беларусь, в этот час закрыли сайт Белсата. Так не может быть. В 2017 году, хоть были и потери, а лишь Белсат удалось уратовать. Я глубоко переконаны, что все в Беларуси вам вельми удячны за то, что вы сегодня тут. Вот слушно все казали, живи Белсат, бо мусить он жить, бо жила, живе и будет жить Беларусь. И вельми добро, что этот менавіта проект, это вельми редкий выпадок, калі Захад зрабіў штосьці каштоўнае і сэнсоўнае для беларускага народа. Это вельмі великая каштоўнасць.
не толькі для Беларусі, але ж для Польшы і наогул для заходняй цывілізацыі. Таму я спадзяюся, што нас сёння пачуюць, бо нельга, каб пачвара Лукашенка і пачвара Путін атрымалі перамогу. І немагчыма было адкрыць сайт Белсата, і сам Белсат был под пагрозай. Жыве Белсат! Жыве Беларусь! Не жыве Польска! Дякую вялікі. Дякую. Государыня Катерина, прошу вас. Шановне господарство, мы сёння сабрались тут, каб засведчыць сваю салідарнасць і падтрымку Белсату. Чаму тут, у Польшы? Бо большасць з нас, а можа нават і ўсе, ужо не могуць вярнуцца ў Беларусь і там выказваць свой пратэст. Тое ж самае і з Белсатам. Дзякуй Польшы, польскаму ўраду за гэты прытулак і за бяспеку. За гэты прытулак, які атрымаў Белсат. І журналісты Белсата кожны дзень працуюць на беларускай мове, рызыкуючы. Іх сваякі, которые засталіся ў Беларусі, рызыкуюць. Тыя белсатаўцы, которые яшчэ з Беларусі спрабавалі даносіць інфармацыю вольную, незалежную на беларускай мове. Мы зараз іх бачым на гэтых партрэтах. Таму Польша, польскі ўрад, который падтрымаў нас, і мы вельмі ўдзячны за гэта. Такія крокі, можа гэта не будзе называцца ліквідацыяй афіцыйна, але проста скарачэнне гадзін, але нават на 1 гадзіну нельга скарачаць вяшчанне беларускай мовы. Бо беларуская мова пад пагрозай. І гэтага нельга дапусціць нават на 1 гадзіну зменшыць гучанне нашай роднай мовы. І мы дзякуем Белсату за гэтую мову. Мы дзякуем Белсату за навіны, за тое, што ў Беларусі у такіх страшэнных умовах людзі стараюцца атрымліваць інфармацыю, яны глядзяць Белсат. І гэта праўда, многа хто ў Беларусі глядзіць Белсат. І хай гэта так і застанецца. Калі ласка, не рушце Белсат. Рукі прэч. Ад Белсату. Так. Жыве Беларусь. Дякую. Мікрафон ледь жыве, таму я хацеў взяць другі, але у нас асталося 5 хвілін. Шановныя сябры, я падрыхтаваў рэзалюцыю, мы ўзгаднілі яе, я вам зачытаю. Белсат поtrzebuje pomocy. Apel do ministra spraw zagranicznych RP, pana Radosława Sikorskiego. Zgodnie z planem reform zatwierdzonym przez ministra spraw zagranicznych RP i władze TVP, Belsat ma przestać istnieć jako odrębny, niezależny kanał telewizyjny struktury TVP. Czas emisji Belsatu zostanie 3-krotnie zmniejszony, a w miejsce osobnego kanału powstaną redakcje białoruska i rosyjska. Oznacza to de facto koniec działającego od 17 lat jedynej niezależnej białoruskojęzycznej telewizji. Przyczyny zniszczenia Belsatu są trudne do zrozumienia, gdyż jego istnienie i dobra działalność odpowiadają żądaniom białoruskim i polskim interesom narodowym. Przyszła, wolna, demokratyczna i dobrosąsiedzka Białoruś na wschodzie, którą Belsat przybliża swoją pracą, jest czynnikiem sprzyjającym wolnej i niepodległej Polsce, tarczą przed imperializmem Moskwy. Białorusini zwracają się
до міністра справ заграничних РП з просьбою о запевнення дальшej pracy i istnienia telewizji Belsat oraz z nadzieją, że plan likwidacji Belsatu zostanie zweryfikowany i anulowany. Białorusini i Polacy, uczestnicy wiecu w obronie istnienia Belsatu. 8 sierpnia 2024 rok, Warszawa. Panowie, ви прослухали резолюцію. Чи згодні ви з цим текстом? Коли згодні, давайте по традиції проголосуємо, піднімемо руки вверх. Хто згодний? Бачу, що одноголосно. Дякуємо. Наш час подійшов до кінця. Ми закінчуємо наш мітинг, наш протест. І сподіваємося, що він буде почутий, що думки білорусів і поляків не розтворяться у гэтых древах, а досягнуть тих людей, від яких залежить лёс Белсату. Гэта резолюція, яку ми прийняли, вона буде накерована у Міністерства заміжних справ шляхом електронним і почтовим. Дякую за увагу. Живе Белсат, живе Білорусь, як живе Польська. Живе!